Раздел 5. Збоку паглядзець. Звычайнае жыццё ішло ў хаце. Яшчэ далёка да золаку саскоўзвала з ложка матка, пачынала корпацца пры печы. У водсвеце чырвонага полымя з печы мыла картоплю, ссыпала ў чыгун, налівала вады, лупіла картоплю на дранікі, спраўна, мерна чыркала па тарцы. Дзед таксама не спаў. Доўга душачыся, кашляў на печы, спусціўшы ногі, курыў люльку, думаў нейкую вечную сваю думку. Пакурыўшы, даставаў падсохлыя цвёрдыя лапці, цёплыя анучы, з крэктам абуваўся. Стукалі дзверы, і дзед надоўга прападаў на двары. Васілю можна было паляжаць трохі, калі дзед уставаў. Але Васіль не залежваўся. Не так клопат, як звычка і сумлення ўздымалі. Таксама абуваўся і выходзіў сцюдзёную ранішнюю цемраць глядзець гаспадарку. Рыпеў журавель, плёскалася ядраная вада ў вядры, хроп цяплом конь, радуючыся сустрэчы. Пачынаў нязменна з каня, потым ужо ішоў у загарадкі да каровы, да авечак, паіў, падкідваў сена, саломы. Часта вядро свежай вады прыносіў у хату, зачэрпаў першы карцом, плюхаў на рукі, апалоскваў твар. Рана, яшчэ поцемку, будзіла матка Валодзю. Дарога чакала няблізкая, пакуль дападзе да тых алешнікаў, да школы. Калі яна катурхала, Валодзя найчасцей скурчваўся ды залазіў глыбей пад коўдру. Тады матцы памагаў нецярплівы і строгі Васілёў загад. Ну, гультай, цацкаюцца, як з малым. У хісткім святле лучыны Валодзя санліва глытаў бульбу, надзяваў торбу з кніжкаю сшыткам, сунуўся на вуліцу, з якой нярэдка ўжо зваў яго гоман таварышаў. Не забыў хоць чаго, глядзі, вечна ішла ўслед матка. Пазней за ўсіх, калі не будзіла дзіця, ўставала Маня. Седзячы на ложку, доўга сапла, пазяхала ў голас, чухалася, ніяк не магла прачнуцца. Матка ледь не кожны раз пры гэтым пачынала яшчэ больш завіхацца. Лагодным голасам раіла паляжаць яшчэ, няма чаго ўставаць ні свет, ні зара, адна тут управіцца. Зноў жа малое не давала паспаць па-людску. Маня сапла, крывілася недавольна і часта лажылася зноў. Здаралася, што Васілій не бачыў, калі яна ўставала. Удзень Васіль найбольш быў у гумне, малаціў. Зняўшы з шула цэп, размахваўся, біў і біў па разасланым жыце, па ячменю, пад якімі чулася цвёрдасць тока. Зграбаў салому, падмятаў зерне, зноў зносіў, рассцілаў снапы, мерна звыкла цупаў бичом. Часам прыходзіў дзед, памагаў веяць збожжа, заходзіла матка, ці звала абедаць, ці прыносіла чаго-небудзь пад'есці, памагала адграбаць салому. Вярнуўшыся са школы, зазіраў Валодзя. Калі аднойчы Васіль, спатнелы, змораны, варушачы плячыма, выйшаў з гумна, малы ўзяў важкі доўгі цэп, натужваючыся, размахнуўся. Біч мала не зачапіў галавы, а калі Валодзя выцяў па снапах, балюча рванула рукі, але Валодзя не адступіўся. Сапучы падняў цэп другі раз, трэці. Васіль хутка вярнуўся, хмурна папракнуў. Вырас пад жаніха, а цэпам выцяць не можаш. От зараз, глядзі, загарэўся Валодзя. Ён, чырвоны ад натугі, ударыў бичом што сілы. Канешне, як сам Васіль, але Васіль быццам і не заўважыў, строга загадаў аддаць цэп. Стаў моўчкі малаціць, як бы Валодзі тут і не было.
Дзятліха і дзед Дзяніс найбольш гаспадарылі на двары ў хляве, паілі жывёлу, кармілі, падкідвалі падсцілку. У хаце дзед то лез на печ, то рэзаў на лаўцы тытунь. Маці паліла ў печы, Маня гушкала дзіця, памагала свякруся. Тая, акрамя ўсяго, пільна сачыла за меншым, прымушала садзіцца за стол, чытаць і пісаць урокі, што зададзены на дом. Всё нібы ішло, як заўсёды, але пад усім гэтым заўсёдным няўціхна жыло, не знікала ні ўдзень, ні ўночы іншае, якое хоць яго і стараліся не паказваць, не заўважаць, было прытым самым чутным, самым вярэдлівым кожнаму. Тая нягода, якая неспадзеўкі для ўсіх, акрамя Васіля, ўкацілася ў хату, калі бугай на ўсё сяло раскрычаў пра тайныя Васілёвы ды Ганніны спатканні, не забывалася, не ціхла ніколі. Яна была, чулася, турбавала ўвесь час. Нікому не было вядома, чым яна гразілася. Усе адчувалі гэта, і ўсе жылі ўжо не так, як жылі яшчэ нядаўна. І раней невялікі весялун, Васіль цяпер ледзь не цэлымі днямі хмурна маўчаў. Сам ён амаль не пачынаў гаворкі і адказваў неахвотна, рэзка, коратка. Асабліва маўклівы, нелагодны быў ён з Маняю. Здаралася, што за суткі не перамаўляўся ні словам. Ён не таіў, што не хоча сустракацца з ёю. Стараўся да ночы не заходзіць у хату, калі даводзілася сысціся за сталом, аберагаючыся яе позіркаў, хутчэй сёрбаў боршч і глытаў гарачыя камы, хутчэй вырываўся на волю. Удзень і яна гаварыла мала, толькі слязілася часам ды смаркалася. Яна нібы чакала ночы. Цяпер у цемры пад адной коўдрай яна ўжо не хліпала моўчкі, як першыя ночы. З кожным разам да слёз дадавала ўсё больш папрокаў. Васіль, як бы адгароджваючыся, лажыўся спіною да яе. За спіною чуў, нудна, назольна гугніла: «Пайшла, дурная, з-за такого. Казалі, не ідзі, ні кала, ні двара. Чаго ты пойдзеш? Пайшла, не паслухалася, дурная, пашкадавала, думала, бедны ды няшчасны, любіць болей будзе. А бяду а горы прынясу сёе-тое. Скрыню поўную, карову, хату бацьку паможа. Дак от, аддзячыў за маё добрае. Аддзячыў, загубіў жизнью мою маладую, а сарамаціў на ўвесь свет, на вуліцу паказацца не можна». Яна доўга хліпала, смаркалася, потым зноў вяла, цягуча паныла нейкім сырым голасам: «Казалі, не ідзі за яго, ні кала, ні двара. Чарнушкава-ета голая, і то адвярнулася. А ў цябе добра столькі казалі. Любы возьме». Не паслухалася, дурная, сама ў пельку полезла. Зноў за Васілёвай спіною хліпала, смаркалася, сапла важка. Хведар Залешнікаў наказував бацьку: «Аддай за ўсея». Не захацела, кручаная, лепшага трэба было. Ад шчасця свайго сама адказалася, сама пайшла б за ўсея, жыла б прыпяваючы на ўсе алешнікі гаспадарыня, тое што. Так жа не паслухалася. Кульгавы, крывы, Яўсей, не даўпадобы. Сама сабе загубіла жизнью, знайшла шчасце. На вуліцу хоць не вытыркайся. Зноў слязліва сцепалася, смаркалася. Добра столькі бацькаваго перабраў, а залаціўся бацькавым добром, корову, землю такую забраў, хату паставіў, усё мало.
Всё забыў, толькі пазвала Етта. Яна помаўчала, шукаючы вартага слова, але не знайшла. Я тут кручуся ўвесь дзень, корпаюся ў гэтым гнаі, свету не бачачы. А ён, у голасе яе штосьці забулькала крыўднае, злое, а ён па разорах качаецца з Етаю. Ёй захацелася свежаго, яна крутнула хвастом, так ён і пабег да яе. Па разорах качацца, покуль жонка корпаецца ў гнаі. Жарабец, кныр паганы. Маня быццам бачыла, з кім ён думкамі, душою, хоць і ляжыць пры ёй. Ад таго, што ён на ўсё маўчаў, яна ўсё больш злавала, ўсё больш чула, як бы не хацела, не зможа нічога зрабіць, каб адхіліць бяду. Не раз і не два штоночы згадвала яна Ганну з такой нянавісцю, што не магла вымавіць яе імя, не знаходзіла, здавалася, вартых слоў. Тое, што яна ўсё больш разумела, што змяніць нічога не здолее, што бяссільная, яшчэ распальвала яе нянавісць. Знайшоў каго? Эту сучку, якая яшчэ ў дзеўках лезла пад усякаго, якой толькі адно на ўме, толькі адно, чтоб склешчыцца. Абы з кім? Абы жарабец, абы кныр, абы склешчыцца. Ету, якая век па завуголлях бегае, суку завугольную, якая ля кожнага вугла, ля кожнага плота, абы з кім, абы кныр. Маўчы ты! Не вытрываў Васіль. Ён сказаў з такім гневам, што яна ад неспадзеўкі анямела, а звалася са злой радасцю. Не даўпадобы. Шкада стало. Васіль павярнуўся да яе так раз'ятрана, што яна замерла. Ведала гэтыя раптоўныя прылівы гневу. Ён і праўда гатоў быў чапіцца ў горла ёй. Колькі хвілін ледзь утрымліваў дыханне. Яна адсунулася да сцяны, ляжала моўчкі, прыслухоўвалася. Калі ён паспакайнеў, захліпала. І не скажы нічого. Слова не скажы. Сама вытварае такое, а не скажы. Васіль мацюкнуўся, адкінуў коўдру, потемкі стаў шукаць апоркі, сарваўшы світу з крука, накінуў на плечы, стукнуў дзвярыма, доўга сядзеў на халодным ганку, не мог астыць. З гэтага вечара Маня пабойвалася клясці каля яго Ганну. Сцепалася толькі ў плачы, упікала, гразілася пайсці. Ён, як і раней, ляжаў, адвярнуўшыся ад яе, маўчаў, думаў сваё. За ўсе ночы ні адным словам не павінаваціўся ён жонцы. Слухаючы яе, нанава ўспамінаючы ўсё, што было з Ганнай, Васіль не адчуваў ні сораму, ні вінаватасці перад Маняй. Не трывожылі Васіля яе пагрозы: пайду, кіну ўсё, як так мучыцца, жыві, цесце з этой сваёй, пайду, лепей уже адной, як такое. Часам было і так, што Васіль, лежачы побач, не чуў ні скарг яе, ні пагроз. Тады, калі яна хліпала, гразілася, ён думкамі, успамінамі як бы вырываўся з цемры, з хатняй задухі на волю, бачыў поле прыгумення Ганну, чуў Ганнін голас, бачыў Ганніна аблічча. Цешыўся, ладзіў дваіх з ёю нязнанае шчасце. Яму было шкада маткі. Няёмка было перад дзедам. Хата адна, ведаў. Яны не спяць, чуюць усё. Нярэдка лавіў слыхам, як матка стрымлівае невясёлы ўздых,
як дзед варочаецца на печы. Павяртаўся да жонкі тварам у твар з жорсткім люптым шэптам загадваў: «Сціхні! Зараз жа!» Яго нелагоднасць да жонкі пераходзіла ў жорсткасць. Ні разу не памкнуўся Васіль супакоіць Маню хоць словам. Не толькі таму, што не ўмеў, а і таму, што не хацеў. Аднойчы ноччу яна прытулілася да яго спіны, пяшчотна пагладзіла, потым нават пацалавала. Васіль, які і раней не любіў лізання, непрыхільна варухнуў плячом, як бы загадваючы адкаснуцца. Выдумала, знайшла час. Падумаў, як пра недарэчнае. Але яна не адхінулася. Зноў стала туліцца да спіны, лашчыць яго. Не было нічога. Пачуў ён неспадзеўкі гарачы, дзіўна вясёлы шэпт. Не было. Матка ето праўду кажа. Выдумалі ўсё, нагаварылі. Бугай сам выдумаў і пусціў па сялу. Пусціў, а другі ўхапіліся. Ім даўно хацелася етаго. Завідно было, што хату такую ставім, што разжываемся не тое, што некаторыя. От Бугай і выдумаў. А ўсе ухапіліся. Са зла, з зайздрасці. Яна раптам абхапіла яго рукою за грудзі, прыціснула так, што яму цяжка стала дыхаць. Ён, можа, упершыню адчуў, што яна такая дужая. Яна павярнула яго да сябе. «Васільку, харошы, ніхто нас не разлучыць. Я цябе буду шанаваць, што б там ні казалі, не буду слухаць нікога. Аднаго цябе, аднаго!» Яна стала лашчыць яго, цалаваць так хапатліва, ашалела, што ён нібы не пазнаваў яе. Што раптам здзеялася з ёй, такой лянівай, няўклюднай, якая, здавалася, часта на хаду драмала. «Ну чаго ето ты?» — недовольна адвёў Васіль яе руку. Маня прыціхла. «Ты не зліся», — попрасіла яна паслухмяна, лагодна. «Я ето з радасці. Думала уже, што канец. Ісці ўжо думала дадому». Акурат заплакала малое. Яна ўстала, забрала яго, лежачы стала карміць. «Се як п'яўка», — прамовіла давольна. «Покуль всё не выцягне, не адарвеш. Здаровы, як бык». Накарміўшы хлопца, палажыла між сабой і Васілём. «Паляжы вот тут, з бацькам. Пацешся, даўно не ляжалі разам», — сказала Васілю. «Думаеш, ён малы не чуе, з кім ляжыць? Бацько ці хто другі? Чуе ўсё, разумее». Калі хлопец заснуў, палажыла яго ў калыску, зноў пачала лашчыць Васіля. Васіль не адводзіў яе рукі, не гаварыў ёй нядобрага, але на пяшчоты, як і раней, не адгукаўся. Яна хутка перастала песціць яго і ляжала ўжо моўчкі. Таксама думала пра нешта. Што можа зрабіць адзін дотык ціхага, цёплага цельца дзіцяці? Васіль чуў, як у хмурную непрыхільнасць яго увайшлі, зашчымелі жаласць да малога і вінаватасць. Паявілася ў душы штосьці чулае, кволае. З-за гэтага прыслухоўваўся ўжо да Мані. Прыйшло ў галаву раптам, пра што яна думае. Яна доўга маўчала. «Не было нічога, праўда?» — прамовіла яна ціха і ўжо з сумненнем, як бы разгублена. «Не было? Матка праўду казала? Не было.
Праўда? І ён ведаў, што яна рада была б і хлусні яго, але маўчаў. Яна чакала, спадзявалася, а ён маўчаў, быццам гаварыў: што было, тое было, чаго тут хаваць. Яна сама адсунулася, уткнула галаву ў падушку. Васіль улавіў, як матка на палацях пры печы важка ўздыхнула. У тым прытоеным, няпэўным жыцці, якое хавалася пад звыклай, зманлівай абыдзённасцю клопатаў, што ўздымалі яшчэ поцемкі ўсіх у хаце, найбольш няпэўнасці, нязлагаднасці было у Васіля. Ішлі дзень за днём, а Васіль усё не мог дайсці да якой-небудзь цвёрдасці. Усё нібы круціўся на раздарожжы. Былі, праўда, і цяпер хвіліны, калі сэрца поўніла адвага, калі чулася незвычайная узнёслая лёгкасць. Усё важкае, блытанае рвалася, былі толькі дзівосныя лёгкасць і шчасце. Ён нібы зноў быў з Ганнай, і Ганна была яго, і нікога не было між іх, і нікога навокал. Былі, бачылася ўжо чалавекам і жонкай, не збягаліся потай, кратком, а жылі разам. В адной хаце, ішлі разам у поле, разам дбалі пра гаспадарку. Васіль проста ў вачавіткі бачыў, як яна нясе зелля парасятам, як доіць карову, у поцемку душных начэй мроілася, як яна падыходзіць да ложка, кладзецца побач, як ляжыць, дакранаючыся да яго грудзямі. Як ён пальцамі абцінае гарачую кругласць яе пляча, як рука бяжыць за спіну ёй, як ён туліць яе. Ён чуў, што у яго ад адных думак усё всярэдзіне гарэла пякучым, нецярплівым полымем. Тады помсліва зларадна ўспамінаў: праўду казала. Якое яе то жыццё, калі не любячы мучыся? Нашто і жыць так? Хто мяне прывязаў, канешне, хадзіць век прыед, не любячы. Жаніўся, дык можна і разжаніцца. Не тыя, не старыя часы, цяпер не тое, што ў старыя часы. Але вось жа бяда. І лёгкасць, і яснасць неўзабаве кудысьці прападалі. І прападала рашучасць. З галавы як бы выходзіў, выветрываўся хмель. Лес халодны, нядобры роздум. Усё зноў пачынала бачыцца хісткім, блытаным, цьмяным, куды не падайся, гушчар і гушчар, чапляецца за ногі, за рукі, коле твар. Хто прывязаў, канешне, а хіба не прывязаны? Прывязаны, ды яшчэ не адной вяроўкай. І прывязаны, і звязаны па руках і нагах. Чым далей адыходзілі тыя вечары, ночы, калі ўпершыню адчуў сябе на безвыходным раздарожжы, тым менш гаркаты было ў думках, менш пякло. Нібы прыцярпеўся к бядзе. Невесела плёўся не раз ужо ходжанымі разорамі разваг, кожны раз спатыкаўся аб адно і тое ж, і ўсё больш безнадзейна бачыў, што выхаду няма, што ўсё звязалася ў вузел, які не развязаць. Толькі рэзаць, рэзаць па сваім сэрцы. Днём амаль не было гарачкавых відовішчаў, і думкі былі больш важкія, павольныя, і ўсё навокал малявалася яшчэ горш блытаным, неразвязным. Усё, куды б не павёў вачыма, нагадвала пра тое, што жыве на зямлі, сярод людзей,
Ці бачыў дзеда, матку, дзіця, ці ішоў па двары, нёс вядро вады каню, ці з прыгумення бачыў, як ходзяць па згалелых агародах, едуць па пустым полі людзі, ці проста бачыў даўнія замшэлыя стрэхі, грудзі ціснула адчуванне няпростасці ўсяго ў свеце, трываласці векавечных парадкаў. Ніколі яшчэ ён столькі не думаў, як у гэтыя дні, і ніколі не было ў яго думках столькі няроўнасці, супярэчлівасці, то ён гатоў быў ужо змірыцца з тым, што ёсць. Як склалася, так склалася, не пераменіш, позна мяняць. Раней трэба было думаць пачынаючы. Тады часам папракаў у думках Ганну, не захацела разам, калі можна было. Глушаковага шчасця паспытаць захацелася. Спахвацілася цяпер, як усё так завязалася. То раптам з адчаем находзіла рашучасць. Пайду. Кіну ўсё, прападзе яно пропадам, чтоб век за яго мучыцца. Ужо ішоў, каб аб'явіць усім. Ішоў рашуча, потым запавольваў хаду, зусім спыняўся. Як ён кіне ўсё. Такую зямлю, хату, коня, лепшую долю таго, што нажыў, лепшы свой набытак. Ён нібы спрачаўся з сабою. Ледь не ўвесь час, ледь цверазеў. Лезла да яго, гняло разуменне нейкай неправамернасці, недазволенасці гэтага шчасця. Нібы ніякага права не меў ужо ён на гэта, любоў, Ганну. Нібы ён хацеў браць тое, што ўжо не дазволена было браць. Нібы пераступаў закон, нявольны, немалады ўжо. Вярэдзіў заўсёды хтосьці разважны ў Васілёвых думках. Дадаваў нязменна, неадчэпліва: Ганна па душы. Мала што па душы, мала што хочацца. Прайшла пара, калі рабіў, як хацелася. Не хлопец уже. Чалавек сталы, гаспадар, так і рабі, як сталы, як гаспадар. Прызвычайны ўвесь век цярпець, перакананы, што жыццё цярпення, ён і тут адчуваў. Трэба цярпець. Лёс бы наканаваў. Тое, што некалі вяло Ганну к Яўхіму, цяпер не пускала да яе Васіля. І вось жа бы знарок, Ганна ўзлаваная даўно не пільнавалася гэтага закону абавязку, а Васіля ён трымаў, звязваў яго і ўчынкі і думкі. Глядзі, гаспадарку, гаруй, цярпі, любіць, не любі, не хлопец, толькі ж чаму так цяжка было адагнаць недазволенае гэтае? Як жа я без яе, як яна? Всё вярэдзіла яго. Сярод гэтай зменлівасці адна думка шчымела заўсёды: малое. У тыя дні яно часта аж заходзілася з крыку. Нечага балеў жывоцік, ашалелая ад дзіцячага плачу, ад страху, роспачы, Маня раптам закалацілася: крычы, крычы, чтоб табе немач, як ты слухаць не хочаш нічога. Крычы, крычы, покуль бацько твой цешыцца са ўсякімі. Крычы, мо і ён пачуе, што табе баліць. Мо пабачыць, што не ўсім так соладка, як яму. Крычы, крычы, чтоб ты выпруцілася, як ты не ў час выйшла на маю бяду. Васіль ледь не кінуўся на яе. Хацеў адабраць дзіця, але яна ўчапілася ў малое, залемантавала яшчэ горш: не чапай! Иди к этой! Иди! Не дам! Васіль таксама ашалелы, ужо не мог адступіць. Невядома, чым скончылася б, каб не ўбегла маці, ухапіла Васіля за локаць, замалілася: Васільку, сынку, саступі! Ён не адразу і неахвотна адышоў. Стаў шукаць нешта ў прыпечку. Сам не ведаў, што. Краем увагі адзначыў,
што Маня стала гушкаць дзіця. Калі малое прыціхла, загаварыла спакойней. Не плач, не пачуе ён. Яму абы самому цешыцца, напрарочыла малому, стараючыся ўкалоць Васіля. Наплачашся яшчэ, накрычыся. Такога бацька маючы, сіратою ходзячы, пры жывым бацьку, покуль ён будзе цешыцца. Матка перахапіла Васілёў позірк, дала знак вачыма: не чапляйся, саступі. Ён выбег на двор, доўга тупаў у хляве, у павеці, не мог супакоіцца. Васіль ніколі раней не думаў, што можа быць да некага такая жаласнасць. Ён і раней не вельмі песціў сынка, цяпер і зусім не падыходзіў, як бы не было яму нейкага неадменнага права. А ў душы заўсёды, асабліва пасля той сутычкі, чуў незвычайную чулую жаласнасць да малога. З ёй амаль кожны раз ажывала нешта сарамлівае, вінаватае. Асабліва, калі выпадала сустрэцца з круглымі цікаўнымі вачыма, калі малы паказваў усмешкаю першыя зубкі. Як і ўсё кволае, пяшчотнае, Васіль хаваў сваю жаласнасць. Але Маня добра разумела, чым яму можна мацней дадзець. Аб'яўляючы, што пойдзе да бацькоў, ніколі не забывала сказаць, што возьме сына, не дасць на згубу гэтай душагубцы. Хліпала ўсё над малым, вярэдзіла Васіля: сірата пры жывым бацьку. Такі ж зменлівы, як у думках, быў Васіль у гаспадарчым клопаце. Хвіліны весялосці, жвавасці ўсё часцей змяняліся хмурнай марудлівасцю, нават абыякавасцю. Ён часта зранку хадзіў стомлены, з важкай галавою, з нязвыклай млявасцю ў нагах, руках. Тады і зносіў на ток снапы, малаціў і падмятаў вяла, як бы хворы. Апусціўшы цэп, раптам спыняўся, згорблена стаяў, нібы слухаў сябе. Кідаў цэп, садзіўся на агароджу застаронка, доўга ўнурана сядзеў, хоць бы зварухнуўся. Не раз падоўгу стаяў, як здранцвелы, калі карміў каня. Стоячы пры кані, Васіль цяпер іншы раз не бачыў, як ён цягне галаву к сену, як знаёма туліць чуйныя вушы к грыве, не чуў, як ён шчыра хрустае сенам. Не заўважаў таго, што бывала, як цешыла. Іншы раз конь, здзіўлены такой няўважнасцю гаспадара, пераставаў жаваць, паварочваў мяккую храпу, спачувальна ўглядваўся вільготнымі вачыма, дыхаў цёпла в самы Васілёў твар. Васіль, здаралася, ажываў, гладзіў канчаку шыю, але весялеў рэдка. Валокся старэча з хлява. Як і не было нядаўніх запалу, напорлівасці, нястомнай працавітасці. За ўсе гэтыя дні Васіль толькі раз зайшоў у новую хату, што, як і раней, выстаўляла голыя рабрыны крокваў. Паплёт з аднаго боку так і быў прыбіты толькі да паловы, столь таксама была недаложана. У пройму між бэлек шарэла нізкае каламутнае неба. Васіль прывёў Володю, паспрабаваў рабіць. Мераючы аляхавай меркаю, адрэзаў з братам некалькі дошак на столь, паставіў адрэзкі пры сцяне на козлы, каб можна было браць зверху. Загадаўшы брату астацца, палез на гару, пачаў сцягваць дошкі, хацеў залажыць пройму. Рукі, ўсё цела пагана слухаліся,
Цягнучы адну дошку, ён няўдала павярнуўся, ледзь утрымаўся, каб не зваліцца долу. Дошка, ўжо высока ўзнятая, крутнулася і паляцела ўніз, рабром тарца коса прайшла паўз Володю, грукнула аб падваліну. «Трохі не по плячы!» — азваўся хлопец дзіўна весела. Васіля ўзяла злосць. Гонячы мімалётны страх за Володю, кінуў няласкава: «А ты не стой там!» «Дак яна ж не выцяла!» «Не стой!» — узвысіў голас Васіль. Ён сеў, згарнуў цыгарку, закурваючы, хмурна загадаў: «Ідзі дадому». «Саўсім?» «Сказано, саўсім. Болей рэзаць не будзем. Ідзі!» Васіль дакурыў, пасядзеў яшчэ моўчкі стомлена, плюнуў раптам злосна і стаў злазіць. Больш у хату ён ужо не заходзіў. Часам заходзілі суседзі, знаёмыя. Першы зазірнуў Зайчык. Спачатку плёў нібы так сабе пра жыта, пра малацьбу. Васіль слухаў моўчкі, не глядзеў на яго, чуў, што ўсё гэта подступ адно, што прыпёрся не дзеля гэтага. «Плятуць, як бы адказаў Зайчык, параіў весела. А ты, братко, не глядзі, не слухай, не век аглядвацца ды слухаць усіх». Васіль зіркнуў з-пад ілба. Зайчык, здалося, глядзеў шчыра. «Калі я то і пажыць, як не з маладу, пакуль спрыт малады ды сіла, я, братко, дробна па-сяброўску захіхікаў. У сваю пару таксама быў, не мінаў, дзе ўхапіць можна было, не мінаў, любіў, братко, салодкага мяса ўхапіць, смак знаў я тым». Зноў захіхікаў. «І цяпер рад бы, дак няма чым». Пасмактаў люлечку, загаварыў без смеху, з павагай: «Ганна, братко, дзеўка, я то не тое, што твая маня, я, брат, збоку бачу». Нібы разважаў у голас шчыра: «А і ты ж упадабаўся нечым, бач? Жила з гэтым скорчыкам, а не ўжыла? Да цябе пацягнуло. Знайшла нешта ў табе, чаго ў Яўхіма няма. Нечым болей упадабаўся. І, пажыўшы столькі з карчом, не забылася. І скажы ты, рук яго не пабаялася? Нічога не пабаялася. От баба, наравістая, з характарам. Бабы, яны ўсе, чэрці, разбіраюць, хто ды што. У кожнай свой смак, а толькі ж церпяць і знаку не падаюць, што не даўпадобы. А гэта ж твая не ўцерпела, і перад кім? Перад Яўхімам, наравістая. Упадабаўся, значыць, вельмі. Б'е яе, дуранье ты, па чым папала, ўся ў сіняках, а не поўзае перад ім, не гнецца». Зайчык зірнуў востра. «Што я то будзе ў вас цяпер?» «Сам поп, мабуць, не разбярэ». Васіль не таіў, што гаварыць не хоча, але Зайчык не адступаўся. «Што ты, е то, рабіць думаеш? Правда я то, што пабрацца згаварыліся, а?» Васіль так зірнуў, што Зайчык быццам павінаваціўся. «Я нічога, я толькі так гавораць усе. Як, скажы ты, знаюць, канешне. Не хочаш казаць, не кажы, я хіба заставляю цябе?» Пыхнуў люлькаю і зноў павёў сваё. «Чаўпуць усе на ўсіх падворках, як знаюць, канешне. А чаго ж, калі на тое яно можна і пабрацца? Баба не кабыла сказаць, а і яна ж нешта значыць. І без добрай бабы у хаце як не хапае нечаго. Так што і баба людская трэба».
Васіль амаль не глядзеў на яго і стараўся не слухаць, але ўсё, што не казаў зайчык, чула адгукалася ў душы, вярэдзіла, трывожыла, як знарок прыпёрся, чтоб дадзець яшчэ. Мала без яго думання было. Саскочыў раптам са сценкі застаронка, взяў мятлу, стаў, не зважаючы на зайчыка, падмятаць на таку. Ат, як там не е? Не жалей, братко, параіў раптам зайчык. Саскочыў таксама з застаронка, сабраўся, мабыць, ісці, цыркнуў весела. Калі на тое пажывіўся, і рад будь, другія то зайздрасці, асабліва жанкі зайздрасці плятуць, на што моя, і то з'ела б, як угледзець, што на каторую зірну, а раней было. Ён зайшоўся смехам. За ім прыйшоў Андрэй Руды у крамнай сародцы, картовых у пасачкі штанах, апорках, чыста паголены. Запытаў, колькі намалаціў, але Васіль няветліва адно буркнуў, што не мераў. Руды нібы не заўважыў Васілёвай няветлівасці, пахваліў, што жыта ўрадзіла непаганае, калі раўняць з іншымі куранёўцамі. Канешне, у другіх краінах збіраюць больш, але з тымі нам пакуль што няма чаго раўняцца. Скруціў папяросу, адмысловую, тоненькую, з аднаго боку шырэйшую да другога, увесь час нешта гаварыў пра кіслую глебу, пра тое, што ёй раіць даваць навука. У нас є то бы дзіву якое, загаварыў павучальна і нібы звысака. Бы сабыцие несусветнае, што чалавек завёў сабе, так сказаць, маладзіцу. Васіль хоць пачуў спачуванне, насцярожыўся адразу, з падазронасцю зірнуў з-пад ілба. Руды спакойна слініў, склейваў папяросу, пераламіў яе люлечку. У горадзе, асабліва ў некаторых странах, дак е то і не замецілі б. А на таго, хто здзівіўся, паглядзелі б, так сказаць, як на дзікара. Там кажны, хто хоча і хто не хоча, мае абязательно жанчыну. Шчэ акрамя жонкі, любоўніцу называецца. І ніхто не дзівіцца, наоборот. Там є то, так сказаць, як правіло, так заведено. Кажны павінен мець. Васіль зіркнуў. Руды спакойна мяў у пальцах сваю люлечку, быццам папракнуў. Цемната ўсё наша. Узяў люлечку тонкім краем у рот, але не закурыў. Паклаў раптам за вуха. А то яшчэ у Расіі бывае такое дело, тлумачыў Васілю. Жывуць, не распісуючыся. Не распісуюцца, а жывуць, як муж з жонкаю. Жывуць пакуль, значыць, да ўпадобы. Но свободные отношения, а потом, як наживутся, так сказать, до свидания. Благодарю, дорогая. Это так зовется гражданский брак. Васіль хоть не выказваў асаблівай прыхільнасці госцю, глядзеў найбольш кудысьці ў кут гумна, слухаў ужо з ахвотаю. Лягчэй станавілася на душы. Нібы не такое страшнае было тое, што гняло. А то яшчэ є парадкі, жвавеў, чуючы Васілёву увагу, Руды. Є то найболей у цёплых странах, як, например, Турцыя ці Персія. Є то за Каўказам, є такія страны. Дак там заведено, што мужчына можа мець па некалькі жонак. Так, па закону іхняму положено. Там некаторыя маюць, пра это ў кнігах є, сведзенія па 30, а то і 50 жонак, і старэйшых, і маладзейшых, і зусім маладых, і чорных, і белых. Называецца гарэм. У аднаго было, навука падлічыла, 173 жонкі. На што я то яму, не паверыў Васіль. Як я то? На што?
чтоб, так сказать, у всякой утехи пробовать. То з одной, то з другой. Рабіць яму, мабуть, няма чаго. Багацей, пэўне, багацей. По-ихнему называется хан. По-ихнему хан, а по-нашему пан. То же самое. У сочинении Александра Сергеевича Пушкина описан один такі случай. Нагаварыўшы усялякіх цудаў, у якія Васілю і верылася, і не верылася, Руды, як старэйшы, мудрэйшы, узяўся навучаць, як выбрацца з бяды. Калі будзеш расходзіцца з бабаю сваёй, глядзі востро, чтоб не абдурылі, чтоб усё як положено по гражданскому, а также, так сказать, процессуальному кодексу. По кодексу положено половину имущества тебе, половину ёй. Ежели ёй, скажем, корова, то тебе конь. Ежели хату делить, то также требуй половина мне, або коли, допустим, хату всю ёй, то ты имеешь право требовать фактическую замену в виде, примером, коровы, свиней, хлева и тому подобного, чтоб усе по закону было, а не так, як лесуну захочется. Руды згадаў пра сваю папяросу люлечку толькі на прыгуменні. Закурыў, падаўся лёгкаю, давольнаю хадою па загуменні дадому. Васіль жа, вярнуўшыся ў гумно, згадваючы яго парады, пачуў сябе яшчэ горш заблытана. Напалавіну ўсё. Палавіну табе, палавіну ёй. Лёгка табе дзяліць, рэзаць чужое. Ён веяў намалочанае, калі заўважыў, што ў вароты за спіною хтосьці увайшоў, трымаючы ў руках лапатку са збожжам, як стаяў на карачках, азірнуўся. Увайшоў сусед Міканор, у зрэбным, у лапцях, у расхрыстанай сарочцы, за сцюком у бялявых калматых валасах. Ну, дак як будзем, сказаў голасна, весела. Пасля таго, як паздароваўся, пагаварыў для прыліку пра розныя дробязі. Што? Не зразумеў Васіль. Надумаў уже, можа? Што? У калгас надумаў, пытаюся. Пора уже падаваць заяву? Чакае, што спецыяльно запросяць? Ну, так от я прыйшоў спецыяльно. Подавай заяву и конец концом. Трэба кончать эту волынку, на новую дорогу становиться. Бери вот, коли на той Ганну, и давай. Зразу рассякай в узел. А не так, коли на тое, давай с двумя. Міканор засмяяўся. Абагульнім. Васіль толькі ўнурыўся на яго смех. Мо, памагці табе? Міканор не смяяўся, але глядзеў весела. Чаго? Напісаць заяву. Абыдуся покуль. Дурны ты, незласліва з папрокам сказаў Міканор. Улез у кучу гноі і бачыць не хочаш нічога. Яму добрага хочуць, на свет цягнуць, а ён улез у кучу гноі, толькі адно абыдуся. Сядзіць і вылазіць не хоча, жук і той выходзіць, а яго дак і выцягнуць не можна. Не можна, дак і не цягні. От ще й гірчаць пачынае, калі спробуюць цягнуць. Ты што ж думаеш? Я то табе жартачкі. Ты што думаеш? Партія, увесь народ є то так сабе, з калгасамі? Пагавораць і перастануць. Ці мо думаеш, круцяльня тут якая? Абмануць хочуць, ці што? Нічога я не думаю. І думаць не хочу. Надумаўся уже. В вачах зелено. От, ще не зрабіў нічога, а уже ў вачах зелено. Зелено, бо не тое думаеш, што трэба, не ты іх слухаеш.
Табе всякое кулацкое гадаўё голову отшмурило, да к табе и зелену. И мне трудно ето, бо ты темный, за старое свое гнилё держишься. А нас слухать не хочешь слухать тых, что одни тебе могут вытягнуть с гною. Міканор доўга цярпліва таварыскім тонам тлумачыў радасці калгаснага жыцця. Тлумачыў, хоць Васіль слухаў неахвотна і недаверліва. Нарэшце цярплівасць яго кончылася. Ну, дак напішаш, прамовіў нядобра строга. Подожду. Глядзі, чтоб не было позно. Что ты прилип з гэтым калгасам, загарэўся Васіль. Наравіцца? Так жыві. Что ты силуешь меня? Я не силую. Я разъясняю тебе и попереджую, чтоб не поздно было. Василь плюнул за чаем. Поздно, не поздно, все одно. Уньяк. Міканор глядзеў на Васіля так, быццам бачыў першы раз, быццам стаяў перад непрыяцелем. Кулацкая ж ты душа, з беднякоў выграбся, а уже чисты кулак. 100% кулак, ще, може, горой за кулака, а копаўся, не падыходзь близко. Не говори ему не нравится слухать про колгасы. Не нравится по такому. Заговорим иначе. Возьмемся из-за вас. Бежитеся. Возьмемся скоро, так возьмемся, что почуешь. Привыкли, что цацкаются з вами. Ён цвёрда пайшоў у вароты, пакінуў пад рудою з пачарнелымі кроквамі, з радамі старых лад, з павуцінай і пылам дзесяткаў гадоў страхою, даўкі подых пагрозы. Але пагроза гэта толькі распальвала Васіля. Возьмемся, грозіцца, бярыцеся. Найшоў чым пужаць. Стомлены яшчэ тым неразвязным думаннем, што было да Міканора, рашыў горача. Всё адно, як так і рвацца. Ён абыякава ўзяў цэп, проста таму, што трэба ж было штосьці рабіць. Доўга біў па снапах, не мог супакоіцца. Стаміўшыся, сеў на сценку застаронка, сядзеў, перадыхваў, астываў. Злосці не было ўжо. Была толькі важкая, салодкая стома. У паспакайнелую галаву раптам вайшло: а мо і праўда, пайсці? Забраць Ганну і пайсці. Прыміце, як так і рвацца. Ён пабачыў сябе з Ганнай ужо ў калгасе, пабачыў з ціхай радасцю і палёгкай. Але пазней, калі пачаў цвяроза абдумваць усё, на змену лёгкасці зноў прыйшла блытанасць пачуццяў, разваг. Пайсці, кінуць усё, што нажываў гадамі, улезці самому ў гэту выдумку, якая можа аказацца пасткаю, пелькаю, у пельку влезці, толькі што удваіх з Ганнаю. Думаў пра гэта і ўночы, і ў наступны дзень, і чым больш думаў, тым больш бачыў зноў, аблытаны ўвесь па руках і нагах. І як ні падумай, каб разарваць, усё баліць нечым, усё нешта траціць трэба. Жывое адрываць ад сябе. Сярод халаднаватага ветранага дня, ідучы з бярэзніку, нарэзаў бярозавага вецця на мятлу, сутыкнуўся з Ганніным бацькам. Чарнушка ішоў нечага ў бярэзніку, світцы, сякераю за поясам. Сутыкнуліся пры самым канцы бярэзніку. Праз рэдкае голае галлё дрэваў праглядвала ўжо сяло. Убачыў блізка Чарнушку, Васіль разгубіўся. Адвёў вочы, як бы баяўся сустрэцца з яго позіркам. Чуў сябе як малы, які
улез у шкоду і трапіў на вочы гаспадару, добраму чалавеку, як злодзей, якога злавілі, на якога глядзяць, няёмка стуліўся, нягледзячы, бачыў Васіль і Ганнін бацька. Прыпыніўся, клыпаў так, быццам думаў, ісці бліжэй ці не. Няцвёрда набліжаўся, калі падышоў, неяк хрыпла паздароваўся. Нібы не ведаў, як здаровацца. Васіль вінавата адказаў. Чарнушка ступіў ужо ісці далей, але стаў. Быццам хацеў загаварыць, а не мог, не ведаў, як пачаць. Чырвоны ад няёмкасці, пільны. Васіль улавіў позірк ціхіх добрых вачэй. У іх былі пакута і нейкая надзея. Васіля раптам узяў жаль да яго. От як яно завязалася. Штосьці булькнула ў горле, Чарнушка каўтнуў дрыготка. Паскардзіўся быццам роднаму. От як! Штосьці тарганулася ў чарнушкавым твары, і вочы пачало завалокваць. Завязалася. З адчаем павёў вачыма ў бок Васіль. Пачуў сябе як вельмі вінаваты. Чарнушка стрымаў горнасць, толькі боль прайшоў па твары. Васіль убачыў старэчыя маршчыны на шыі, і жаль да старога запёк зноў. Стаялі, маўчалі. Шумеў адно вецер у гары, часам даляталі галасы з сяла, і гаварыць не маглі. І развітвацца штосьці не давала. Як бы было яшчэ недагаворанае, няяснае. Не абіжай яе, попрасіў раптам стары. Я ты гад, есць яе. У сіняках век. У голасе старога пачуўся адчай. Так ці ж я не хочу. Звядзе яе ты, нелюдзь. Васіль схаваў вочы, угнуўся. Як бы то выручыць яе? Я думаў уже. Трудно то цяпер. Трудно. Стары пашкадаваў зноў. Завязалася. Завязалася. Все-таки ты подумай, попросил с болем. Подумаю. Зноў маўчалі. Ну, бывай, першы схамянуўся, выціснуў Ганнін бацька, мякка, зычліва, як роднаму. Бувайце. Ужо ідучы ўзболаткам, Васіль учуў з сяла сабачы брэх, брахалі карчовы вартавыя. Пачуў як бы нанова. Цераз пажоўклае куп'ё, цераз голы агарод з вязкай вецці на плячы даплёўся да гумна, да поцемкаў малаціў, падмятаў на таку, веяў, быў у клопаце, і ўвесь час пяклі яго і вінаватасць, і жаль да Ганны, да бацькі яе, і турбота, што ж рабіць? Думкі пра Ганну ішлі з нейкім новым наплывам пяшчоты і імкнення да яе. Все гэтыя дні Васіль стараўся не сыходзіцца ні з кім. Кожны дзень бачыў за плотам дамеціка, дамеціху, паказваў, што не заўважае. Калі хто-небудзь з замецікавых браў ваду з калодзежа, Васіль павяртаў назад з пустым вядром. Неяк каля гумна летні сутыкнуўся з Ганнінай мачыхай, адразу адвярнуўся, нібы спакойна пайшоў у гумно, слухаў, ці не ідзе ўслед. Здалёк здалося, што мачыся хацелася загаварыць з ім, ткнулася была неяк зайсці сарока, загаварыла лісліва, але ён няветліва адышоў,
падаўся к хлявам, паказаў, што не хоча растарэкваць з балбатухай гэтай. 2 разы пільны Васіль бачыў, як паўз гумно за гуменнай дарогай праходзіў нехто іншы, Яўхім. 1 раз Васіль назіраў за ім, пачуўшы блізка Яўхімаў голас. Яўхім ішоў з Ларывонам. Тады Васіль праз шчыліну між бярвенняў, з якой біла святло, заўважыў, як і раз, і другі, адказваючы Ларывону, Яўхім зірнуў к яго гумну, к двару, нібы шукаў яго. Васіль бачыў, глядзеў позіркам чалавека, які гатоў зарэзаць. Другі раз Васіль убачыў Яўхіма зводдалек, не стаў чакаць, пакуль той падыдзе, як мог спакойна падаўся з гумнішча на двор, ідучы, чуў на спіне ненавідны, затое на люты позірк. Здавалася, Яўхім ірвецца схапіцца з ім, шукае толькі зручнага выпадку. Васіль, што не хацеў ні з кім бачыцца, менш за ўсё хацеў сустрэцца з Яўхімам. Не тое, што баяўся. Васіль і сабе самому не паказваў, што можа баяцца. Ёсць каго баяцца. Карча. А ўсё ж сустракацца з ім аберагаўся. Нічога добрага не зычыла яму гэта сустрэча. І трэба ж, все-таки сустрэліся. У такі час, калі Васіль не чакаў, на курані легла ўжо важкая асенняя цемра. Каб трохі далей былі, разышліся б, не пазнаўшы, але сутыкнуліся вочы ў вочы. «А?» — сказаў Яўхім злавесна, радасна. «От хто!» Васіль прамаўчаў. Пачуў, як брыдкая млоснасць кволіць рукі, ногі, ўсяго, стараўся адужаць яе думкамі, рыхтаваўся да бойкі, як толькі рынецца, крутнуцца ў бок і даць самому па сківіцы, па п'янай пысе. Але не ўправіўся і варухнуцца, як ад лютага пудовага кулака загуло ў галаве, пачуў моцны удар па назе. Ледзь устаяў, сляпы ад болю і крыўды, кінуўся на Яўхіма з усёй сілы, сунуў кулаком у твар, трапіў, здаецца, ў нос. Корч аж янкнуў. Васіль у момант адскочыў к плоту, ухапіўся за кол, хітнуў, стараючыся вырваць. Кол паддаваўся туга, але Васіль ірваў яго. Яўхім стаяў у поцемку нерухома. Чамусьці не кідаўся біцца. Заскрыпеў зубамі, шкадуючы з адчаем, вылаяўся. «Не бойся!» — неспадзеўкі прасіпеў. Хвіліну маўчаў. Зноў гатоў быў, чуў Васіль, люта кінуцца на яго, учапіцца ў горла, і стрымліваў сябе з адчаем. «Не тут е то рабіць. Заб'ю, міліцыя ўхопіць зразу», — прасіпеў з нястояным шкадаваннем са злосцю. «У тюрму неахвота. Ці ў лес бегць, жизнь губіць. З-за етакаго. Але знай». Голас стаў важкі, грозны. «Знай, смярдзючы ўдот. Будзе момент. Я падлаўлю. Сам пра сябе падумай, чтоб цябе не падлавіў хто. Будзе ўдобны момент, кішкі выпушчу. Па адной выцягну, есці сваё застаўлю. Не попадайся ў пустом месце адзін. Знай!» Васіль чуў, забіць можа, зарэзаць, як плюнуць, але не паддаўся гонарам. Напужаў. Посмяешься потом. Грозна прадказаў Яўхім. Пастаяў крыху, як бы для таго, каб Васіль падумаў, важка пасунуўся ў цемру.